Припинок. Завод «Цветотрон». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Кавалёва. Припинок. Кавалёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Рынок. Лагуна. Припинок. Рынок. Лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Луцкая. Припинок. Луцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. 28 ліпеня. Припинок. 28 ліпеня. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Вяслярны канал. Припинок. Вяслярны канал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Цэнтр маладзёжнай творчасці. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые праездныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зялёная. Прыпынак. Зялёная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Опра. Прыпынак. Опра. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Праспект Машэрава. Прыпынак. Праспект Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. ЦУМ. Прыпынак. ЦУМ. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Леніна. Прыпынак. Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Сквер Іконнікава. Прыпынак. Сквер Іконнікава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Прыпынак. Плошча Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Парк 1 мая. Прыпынак. Парк 1 мая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Маставая. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые праездныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Матросава. Прыпынак. Матросава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Лётная. Прыпынак. Лётная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Акімачкіна. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 50. Прыпынак. Акімачкіна.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Рэчыцкая. Прыпынак Рэчыцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Хлебпрам. Прыпынак Хлебпрам. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Школа. Прыпынак Школа. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Вучылішча Алімпійскага рэзерву. прыпынак Вучылішча Алімпійскага рэзерву. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Адамкоўская. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Адамкоўская. Канцавы прыпынак.